У Брэсцкай вобласці зніжаецца колькасць інфаркту міякарда. З радасцю канстатуюць урачы-кардыёлагі. Так, за мінулы год у параўнанні з папярэднім інфаркты сярод працоўнага насельніцтва знізіліся на 16%. У многім дзякуючы магчымасцям кардыядыягностыкі і хірургіі. 2017 год стал у нас знаковым по окончанию большой подготовительной работы, созданию межрайонных кардиологических центров. Мы объединили усилия с первичным звеном здравоохранения по выделению таких пациентов групп кардиоваскулярного риска, нуждающихся в такой помощи, во-первых. Во-вторых, мы обеспечили доступность этих методик для всего населения. У мінулым годзе рэнтген-эндаваскулярных умяшальніцтваў выканана больш за 1000. Але, нягледзячы на развіццё ангіяграфічнай службы, хапае работы і кардыёхірургам. У нас проходит порядка 250-300 операций в год на открытом сердце. Включают эти операции как операции при ишемической болезни сердца, так и клапанной коррекции. По уровню оказания помощи он недостаточен в плане того, что нету возможности нам оперировать больше пациентов, чем хотелось бы. Вялікую надзею кардыёхірургі ўскладаюць на абласны кардыёцэнтр, які будзе створаны ў новым медыцынскім комплексе. Яго плануюць пабудаваць у зарэчным мікрараёне Брэста. Тое, што кардыёцэнтр будзе запатрабаваны, у медыкаў сумненняў няма. Сардэчна-сасудзістых захворванняў менш не становіцца. Сёння праблемы з сэрцам ці з сасудамі ў кожнага трэцяга жыхара рэгіёна. Не зніжаюцца і фактары рызыкі захворванняў сэрца. Хутчэй наадварот, як паказваюць вынікі праведзенага ў мінулым годзе даследавання «СТЭПС». Они нас просто шокировали, потому что говорить о том, что дальнейшее мы будем ожидать снижения заболеваемости, не представляется возможным. Просто коротко скажу о том, что порядка 50% лиц злоупотребляют алкоголем, порядка 30% курят, порядка 25% имеют избыточную массу тела. Сёння медыцына мае ўсе магчымасці для аказання высокакваліфікаванай дапамогі. На жаль, самі пацыенты даволі часта абыякавыя да свайго здароўя. Таму ў дзень прафілактыкі захворванняў сэрца медыкі ў чарговы раз заклікаюць звярнуць увагу на фактары рызыкі сардэчных хваробаў і не рызыкаваць сваім сэрцам, а значыць, здароўем і жыццём.